Брэсцкая вобласць, першая сярод рэгіёнаў краіны, ушаноўвала пераможцаў жніва. Дажынкі 2019 у Ружанах сталі трыумфам вялікай працы на палях. Як на найвялікшае свята з усёй вобласці з'ехаліся сюды удзельнікі кірмашу, самадзейныя артысты. Где я знал, бегаю косы солнечный блоки, вас сябры до нас приехать, просим погостить. Як уражваючы вынік падрыхтоўкі да свята, пахарашэўшы горад і асаблівая атмасфера палацавага комплекса сапегаў, якая падкрэсліла сакральнасць дажынак. Урачыстае шэсце ўсіх, хто маў дачыненне да жніўных работ, адлюстравала іх згуртаванасць і масавы стан душэўнага пад'ёму. Усё разам і вылілася ў валавы збор зерня ў 1 мільён 200 тысяч тонн пры сярэдняй ураджайнасці 35,6 цэнтнераў з гектара, што на 6,6 цэнтнера больш, чым у мінулым годзе. Кульмінацыя моманту – афіцыйная частка свята. Прадстаўнік кіраўніка дзяржавы па Брэсцкай вобласці, старшыня праўлення Белкаапсаюза Валерый Іваноў зачытвае прывітанне хлебаробам Брэшчыны ад прэзідэнта Беларусі. Вы доказали, что являетесь рачительными хозяевами своей земли, умеете трудиться, учите ценить и уважать нелегкий труд сельчан. Для нас гэта вялікая ўзнагарода, увага кіраўніцтва краіны, падкрэслівае ў сваім выступленні старшыня Брэсцкага абласного выканкама Анатоль Лейс. Тым больш, што земляробы Брэсцкай вобласці гэтага заслугоўваюць. В лидерах по намолоту Барановичский район с валовым сбором 152 тысячи тонн зерна и Пружанский, намолотивший 119 тысяч. Рубеж 90 тысяч тонн зерна преодолели Пинский, Кобринский, Каменецкий районы. Самая высокая урожайность в Ляховицком районе более 42 центнеров с гектаров, в Барановичском более 41 и Брестском 39,7. Вынікі уборачнай кампаніі высока ацаніў прэм'ер-міністр Рэспублікі Беларусь Сергей Румас, які прыняў удзел ва ўрачыстасцях. Сегодня Брестщина лидирует по экспорту сельскохозяйственной продукции и продуктов питания, экспортируя почти четверть республиканских объемов. Асаблівы па пачуццях момант ушанавання на сцэне, лепшыя з лепшых сярод раёнаў у лідарах Іванаўскі, Пружанскі і Бярозаўскі сярод гаспадарак, Міжлеская, Аграмоталь, Ляхавіцкая агра, а таксама Рубецкі, Чырвоны партызан і Церабержоў агра. Сярод камбайнераў на самай высокай ступенцы хлебаробскага гонару Александр Ющук з адкрытага акцыянернага таварыства Камароўка Брэсцкага раёна, дарэчы, якога хлебаробскай мудрасці вучыў бацька. Ой, многому чему учил. Все не расскажешь. Добросовестно работать, и будет оно все нормально. У меня еще дедушка тоже механизатором 40 лет проработал. Дажынкі пасля віншавання доўжыліся канцэртам, хлебаробы святкавалі, а заўтра іх зноў чакае поле. Дарэчы, у гэтым годзе, зыходзячы з анамальных спякот, значна пашырацца плошчы азімых культур. Структуру сильно мы менять не будем. Будем кое-какие, культуры уменьшать, какие-то увеличивать. А так, в целом, нам необходимо озимый сев провести минимум на 250 тысяч гектаров. В прошлом году 220 было, мы его увеличим. Ну, а структура, в принципе, останется по зерновой. Немножко будем меньше яровых, в связи с тем, что вот такие погодные условия, они не способствуют развитию иногда яровых культур, не хватает влаги весной. Прасковья Кименко, Евгения Мороз, Василь Полховский, Юрий Плинта, Александр Воронин, Александр Ковальчук, телерадиокомпания «Брест».